Гэта добрыя і сонечныя навіны за тыдзень для вашай менталачкі. Паехалі. Ката можна не толькі песціць, але і пячы. У вёсцы Скірмантава Дзяржынскага раёна штогод праводзіцца абрад ката-пячы. Гэта такая народная гульня, дзе можна знайсці сабе жаніха ці невесту. Ну а кот у гэтым дапамагае. У Беларусі плануецца адкрыццё першага музея закатак ці закрутак. Ці як іх у вас называюць. Адкрыццё плануецца на 3 студзеня ў Радашковічах, а пакаштаваць можна будзе розныя смаколікі па сямейных рэцэптах. А цяпер крыху пра крутых і творчых беларусаў. Дзве цудоўныя дзяўчыны з падстаў, Дар'я Папова і Марыя Змітровіч, стварылі цэлы касцёл з саломкі і перамаглі зіму ў рэспубліканскім конкурсе. Ігар Сабадаш, звычайны рабочы ў хойніцкай школе. Ну, як звычайны. Ён аматар вандровак і баніст. Не баяніст, а баніст, то бок збірае папяровыя грошы. Калекцыя яго налічвае ўжо каля 1000 банкнот са 130 краін свету. А вы кажаце. А вось яшчэ адна чароўная жанчына, якая выбрала сабе цікавае захапленне. Таксама з хойнікаў, дарэчы. Гэта Кацярына Петруненка і яе шаблі. Цытата. Мне хацелася паказаць смелую, палескую дзяўчыну, якая калі што і за сябе пастаяць зможа, сказала Кацярына пасля выступу на конкурсе педагагічных талентаў. Як вам такое? Спадзяюся, зараз вы усміхнуліся. А гэта значыць, што ў наступныя выхадныя будзе новы выпуск.